Што вядома пра бяду з беларускім аўтобусам, як на гэта адрэагаваў Лукашенка, а таксама якога міліцэйскага начальніка арыштавалі і дзе цяпер пасялілі так званую беларускую эліту. Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Галоўная навіна дня – гэта трагедыя з беларускім аўтобусам. Дзяцей футбалістаў з Рэчыцы павезлі ў Геленджык па прыфрантавой вобласці Расіі, і там у аўтобус папаў беспілотнік. Вядома, што на адпачынак ехалі 11-12гадовыя дзеці, якія з'яўляюцца выхаванцамі дзіцяча-юнацкіх спартыўных школ Гомеля і Рэчыцы. Аўтобус ехаў па трасе Гомель-Бранск, і ў ім знаходзіліся 44 пасажыры, сярод якіх было 28 дзяцей. У выніку выбуху загінула жанчына, якая суправаджала групу. 6 дзяцей і 2 дарослых трапілі ў бальніцу з траўмамі. Паведамляецца, што дарослы трэнер і 2 малых знаходзяцца ў цяжкім стане. Загінула і аказалася Вікторыя Грыценка, жонка рэчыцкага футбольнага трэнера. Жанчына была родам з Луганска, але жыла ў Беларусі. Ёй было 44 гады. У Гомельскай абласной федэрацыі футбола пацвердзілі, што ў аўтобусе знаходзіліся выхаванцы некалькіх футбольных клубаў з Гомеля і Рэчыцы. Паводле спартыўных функцыянераў, беларускія малыя штогод ездзілі на аздараўленне ў Геленджык, дзе таксама трэніраваліся і ўдзельнічалі ў спарынгах з мясцовымі камандамі. Працягвалася гэта і сёлета. Першая група выхаванцаў вярнулася з такой жа паездкі зусім нядаўна. Яны былі на адпачынку з 1 чэрвеня. Цяпер паехала другая група. Асноўнае ядро яе складалі малыя спартсмены з Рэчыцы, і гэта быў іх аўтобус, а разам з імі паехалі выхаванцы спартыўнай школы ад прадпрыемства Гомельшкло. У такі адпачынак малых адпраўляюць у суправаджэнні трэнераў. На групу з 38 чалавек едуць па 2 дарослыя суправаджаючыя. Прычым, калі верыць прадстаўнікам Гомельскай абласной федэрацыі футбола, то звычайна ў гэтых аўтобусаў быў іншы маршрут. І незразумела, чаму цяпер яны паехалі дарогай праз Бранск. Калі стала вядома пра трагедыю, то з Беларусі ў Бранскую вобласць адразу выехалі ажно 3 брыгады медыкаў у суправаджэнні ДАІ і ратавальнікаў Міністэрства надзвычайных сітуацый. Туды накіравалі 3 рэанімацыйныя брыгады і анестэзіолагаў-рэаніматолагаў, дзіцячых хірургаў і супрацоўнікаў рэспубліканскага цэнтра агнястрэльнай траўмы. А беларускі следчы камітэт заявіў, што па факце здарэння ўжо завёў крымінальную справу. Адрэагавала і лукашэнкаўскае міністэрства замежных спраў. Там чакана асудзілі атаку на аўтобус і нечакана заклікалі спыніць паездкі ў прыгранічныя з вайной рэгіёны Расіі. Прэс-сакратар ведамства Руслан Баранкоў паведаміў, што Мінск рашуча асуджае атаку, расцэньвае яе, цытата, як чарговы акт тэрарызму супраць мірнага насельніцтва і патрабуе ад украінскага боку вычарпальных тлумачэнняў. Акрамя таго, у заяве МЗС прагучаў нечаканы напамін для ўласных ведамстваў і грамадзян. Дыпламаты Лукашэнкі адзначылі неабходнасць строга кантраляваць парадак арганізацыі выезду груп беларусаў, асабліва дзяцей, на адпачынак за мяжу. Больш за тое, знешнепалітычнае ведамства афіцыйна падкрэсліла абавязковасць безумоўнага выключэння любых паездак грамадзян у зоны канфлікту і суседнія з імі рэгіёны. Такім чынам, МЗС фактычна прызнала небяспеку маршрутаў, якія пралягаюць праз прыгранічныя вобласці Расіі, і запатрабавала спыніць адпраўку туды людзей. Сумна паказальнай стала і рэакцыя прапаганды. Амаль усе ад Рыгора Азаронка і да раённых газетак цяпер абураюцца на адрас украінцаў, а таксама так званых змгароў, якія пішуць пра гэтае трагічнае здарэнне. Але ж абурэнне на адрас дарослых беларусаў, якія, аказваецца, пастаянна вазілі малых у такі адпачынак, чамусьці не чуваць. У іншых паведамленнях лукашэнкаўскіх медыа пастаянна падкрэсліваецца, што аўтобус належаў некаму прыватнаму, а не дзяржаўнаму перавозчыку. Праўда, у Генштабе ЗСУ назвалі абвінавачванне украінскага боку ў трагедыі інфармацыйнай правакацыі. Цытата: «Падкрэсліваем, што ў названы перыяд сілы абароны Украіны не ўжывалі беспілотныя лятальныя апараты па мэтах на тэрыторыі Бранскай вобласці». Канец цытаты. Лукашенка, як вы напэўна ўжо здагадаліся, пра гэтую трагедыю ўвогуле маўчыць, тым больш што сёння серада, і ён, як звычайна, зладзіў сабе выхадны.
У сённяшніх афіцыйных паведамленнях гаворыцца толькі пра тое, што Лукашенко нібыта заслухаў справаздачу кіраўнікоў Мінскай і Магілёўскай абласцей пра сельскую гаспадарку і нарыхтоўку корма для жывёлы. Але на момант запісу нашага відэа ані слова пра трагедыю з беларускім аўтобусам ад Лукашэнкі не было. Ягоных спачуванняў на адрас сям'і загінулай таксама не прагучала. Важнага беларускага сілавіка затрымалі яго калегі. Паводле выдання «Флагшток» былы начальнік аддзела ДАІ Жлобінскага райвыканкама падпалкоўнік Дмітрый Салук стаў фігурантам крымінальнай справы. Праўда, пра што канкрэтна ідзе гаворка, пакуль невядома, але падобна, што былы міліцэйскі начальнік цяпер знаходзіцца ў СІЗА. Адметна таксама, што пару гадоў таму Салук спрычыніўся да пасадкі палітвязня Александра Кісялёва, якога вінавацілі ў пратэстах і пагрозах сілавікам. Пацярпелым у той справе быў якраз падпалкоўнік Салук. Па выніку Кісялёва прызналі вінаватым і далі яму 3 гады калоніі. Ён цалкам адбыў тэрмін і ўжо вызваліўся з калоніі, а былы даішнік Салук туды, падобна, хутка якраз адправіцца. Яшчэ адна жудасная навіна. У жаночай калоніі зняволеная паспрабавала зрабіць сабе смерць, але выжыла і цяпер знаходзіцца ў коме. Як паведамілі праваабаронцы праекта «Дысідэнт Бай», жанчына адбывае пакаранне па непалітычным артыкуле. Яе ўчынак звязваюць з цяжкімі ўмовамі ўтрымання ў калоніі. Праваабаронцы адзначаюць, што адпачынку ад працы ў калоніі амаль няма. І акрамя звычайнага 6-дзённага тыдня жанчын прымушаюць працаваць яшчэ і па нядзелях. Фармальна такая праца лічыцца добраахвотнай, аднак адмова ад яе пагражае дысцыплінарнымі спагнаннямі. У прыватнасці зняволеным без тлумачэнняў могуць вынесці рапарт за непавагу, і ніхто не стане разбірацца ў прычынах. Стала вядома, хто атрымаў жыллё ў сакрэтным доме ў Мінску. Сярод жыхароў высокапастаўлены сілавік, які вызначыўся ў 2020 годзе. У 10-павярховы дом каля Драздоў, які называлі таемным, паціху засяляюцца чыноўнікі. Гэта высветліла выданне «Зеркала» дзякуючы крыніцы знаёмай сітуацыі. Паводле журналістаў, сваіх уладальнікаў набылі ўжо больш за 50 кватэр. Сярод тых, хто засяліўся, ёсць і некалькі вядомых высокіх чыноўнікаў. Так, адна з кватэр належыць першаму намесніку кіраўніка Міністэрства ўнутраных спраў Юрыю Назаранку, які трапіў пад санкцыі ЗША і ЕС. Прычым фармулёўка была наступнай. Назаранка нясе адказнасць за кампанію рэпрэсій і запалохвання, якая праводзіцца Міністэрствам унутраных спраў пад яго камандаваннем пасля прэзідэнцкіх выбараў 2020 года. Як раней паведамлялася, пасля жорсткага збіцця затрыманых у 2020 годзе ў фрунзенскім РУС Мінска Назаранка абяцаў правесці праверку, па выніках якой будуць зробленыя пэўныя высновы. Але ці прайшла тая праверка, і ці былі прыцягнутыя да адказнасці датычныя да гэтага сілавікі, невядома і па сёння. Уладальнікам яшчэ адной кватэры ў таемным доме стаў Юрый Ярашевіч. Гэта амбасадар Беларусі ў Ізраілі, які заняў гэтую пасаду ў студзені 2025 года. Да гэтага чыноўнік працаваў у Міністэрстве замежных спраў і амбасадзе Беларусі ў Расіі. Сярод іншых уладальнікаў квадратных метраў у гэтым доме Аляксей Шапецька. Ён працуе дырэктарам санаторыя «Беларусь» у Сочы, які ўваходзіць у кіраўніцтва справамі Лукашэнкі. Як раней паведамляў Белпол, гэты санаторый прымае на лячэнне і рэабілітацыю расійскіх вайскоўцаў і добраахвотнікаў, якія ўдзельнічаюць у вайне супраць Украіны, а таксама калектывы прадпрыемстваў расійскага вайскова-прамысловага комплексу. Сярод навасёлаў таксама ёсць Александр Рагожнік, экс-амбасадар Беларусі ў Расіі, а цяпер старшыня віцебскага аблвыканкама. Акрамя іх, кватэры ў гэтым доме атрымалі дзесяткі шараговых чыноўнікаў і функцыянераў з розных ведомстваў. У дакументах у іх напісана, што цягам 5 гадоў з даты дзяржрэгістрацыі жылога памяшкання яго нельга прадаць, падарыць ці іншым чынам перадаць іншаму ўласніку. Таксама памяшканне можна перадаваць у заклад толькі банку. Дарэчы, у Беларусі шмат гадоў выкарыстоўваецца практыка поўнасцю або часткова засяляць дамы работнікамі дзяржструктур і льготнікамі ці сілавікамі. Таму не зусім зразумела, чаму ў гэтым выпадку дзяржаўны забудоўшчык ці ўлады сталіцы адразу не патлумачылі грамадскасці мэты будаўніцтва гэтай сакрэтнай нерухомасці.
Лукашэнкаўцы пахваліліся затрыманнем яшчэ аднаго каліноўца. На тэлеканале АНТ выйшаў сюжэт, дзе паказалі затрыманых байцоў палка Каліноўскага Максіма Ралько і Васіля Верамейчыка. Дарэчы, звярніце ўвагу, як схуднеў Верамейчык за час знаходжання за кратамі. З таго ж сюжэта стала вядома пра арышт яшчэ аднаго каліноўца Андрэя Сергеева. Невядома, як і калі ён вярнуўся ў Беларусь, але цяпер мужчына знаходзіцца за кратамі. Сергееў скончыў казанскае танкавае вучылішча за савецкім часам. У 2020 годзе выходзіў на акцыі пратэсту, баставаў каля Атланта, пасля чаго выехаў з жонкай у Польшчу. У сюжэце мужчына кажа, што быў у камплектацыйным цэнтры ў Варшаве, дзе набіралі добраахвотнікаў у полк Каліноўскага, а пасля паехаў ва ўкраіну. Але дэталі гісторыі гучаць блытана, і мужчына згадвае, што ў яго былі праблемы з алкаголем. Махляры падманулі яшчэ адну беларускую пенсіянерку на вельмі вялікую суму грошай. 69-гадовая жанчына паверыла, што ёй тэлефануюць па вайберы з пенсійнага фонда і расказала суразмоўцам усе свае пашпартныя звесткі. Ну а пасля пачалася стандартная гісторыя са званкамі нібыта ад Нацбанка і сілавікоў. Па выніку пенсіянерка аддала кур'еру аферыстаў 95 000 рублёў і толькі тады пайшла ў сапраўдную міліцыю. Ну і для разумення маштабаў праблемы. Толькі за адзін дзень, 16 чэрвеня, больш за 500 чалавек паведамілі міліцыі пра званкі тэлефонных махляроў. Амаль у 10% выпадкаў ашуканцы дасягнулі поспеху, па выніку чаго было зарэгістравана 49 злачынстваў з выкарыстаннем інфармацыйна-камунікацыйных тэхналогій. Мілая навіна з Гродзеншчыны. Там выратавалі самотнага малога казулі, за якім не прыйшла мама. Пераканаўшыся, што казуляня так і застаецца адно, яго перадалі спецыялістам. Малы быў знясілены, аслаблены і важыў усяго 3 кілаграмы. Цяпер маленькі пацыент праходзіць курс лячэння і вітамінную тэрапію, а пасля, падобна, застанецца жыць у заапарку. Вось такія навіны. Падпісвайцеся на канал, стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.